Усіх вітаем, шаноўнае гаспадарства, і віншуем з надыходзячымі калядамі, Новым годам і зноў калядамі. А таксама хорошай пятніцы, нядзелі, суботы, добрых панядзелкаў, аўторкаў, серадаў, чацвяргоў, пасля дождачка і пасля снега, і ўвогуле неважна калі, але глядзіце, калі ласка нас. Мы гэта Даша Гардзейчык. А гэта Ірына Новік, каралева маць і учредительніца падкаста «Дочкі маткі», так. І сёння мы тут сабраліся, каб павіншаваць вас з усякімі зімовымі святамі і ўвогуле абмеркаваць, як мы іх святкавалі і святкуем, і што ў нас увогуле ў планах. Што ўвогуле галоўнае в этом жыцці, каляды ці Новы год. Ці стары Новы год, ці праваслаўныя каляды. Так, ці шчадрэц. І вось трэба неяк вырашыць гэтае пытанне. Спадарыня Ірына, ну вот у вас у дзяцінстве што святкавалі? Новы год, каляды ці ўсё разам? Толькі Новы год, ну і потым яшчэ стары Новы год, такія даяданкі, свята даяданак. Вось. Калядаў я не ведала, калі ў горадзе вось так жылі, а ў вёсцы я пра іх чула, што от у нас тут не, а от нібыта там у якіх-небудзь Палаўковічах, там ці ў Сухлічах, от там от што-небудзь было, але на ўласныя вочы такіх аўтэнтычных калядаў я не бачыла. Насамрэч, у маёй сям'і святкавалі і Новы год, і каляды, але ўсяго таго, што ў нас зараз асацыюецца з калядамі, прям калядамі, нейкія там калядоўшчыкі, мядзведь, каза, куця, вось гэта ўсё сена у чырвоным куце. Падабрус, да. Так, нічога такога не было ў маім дзяцінстве, то бок я памятаю, што запякалі качку, ці яшчэ якую-небудзь цікавую птушку на каляды. Вось, бабуля пекла булкі, пірагі, яны жа. Вось, усё гэта было вельмі смачна, але для мяне гэта было, ну, роўна такое святае, як Новы год, проста з нейкім іншым адценнем. Рэлігійнага адцення, дарэчы, не было. Мае бацькі не хадзілі ў царкву. Бабуля, напэўна, магла пайсці, і то, калі ў яе быў настрой, вось хадзіць на каляды ў царкву. Ну, гэта ж было забаронена. Вот наконт калядаў я не помню, але на Вялікадзень, напрыклад, я ведаю, што нашы настаўнікі са школы дзяжурылі пад царквой, каб не дай жа ж Бог, якія-небудзь вучні туды не прыйшлі. То бок яны проста стаялі і глядзелі, і ганялі, калі вучні прыходзілі. Таму у нас не было проста шансаў неяк так святкаваць каляды. Ну, з таго, што мне расказвалі пра савецкія махровыя часы, не пра гэтую вашу там перабудову ці штосьці. Насамрэч, у вёсцы, прынамсі, у маіх вёсках Бераставіцкага раёна, так-сяк каляды святкавалі. Напэўна ж, ніхто не хадзіў, значыць, з гэтым гуртом калядоўшчыкаў, хаця таксама ўсяляк бывала. І, напэўна, не ўсе давалі рады дайсці да царквы ці да касцёла. Але, у прынцыпе, вось гэта агулам памаліцца перад трапезай, значыць, нейкія традыцыйныя стравы, ўсё гэта больш-менш мела месца. Яно проста, ведаеце, праз гэтую забароненасць за савецкім часам і праз тое, што яно так адыходзіла ў нябыт, яно, мне так падаецца, ужо ў постсавецкія часы, ну, пераўтварылася ў штосьці такое вельмі падобнае да Новага года. Насамрэч, дзе тыя самыя стравы, той самы стол, таксама ўключаем тэлевізар, таксама сядзім сям'ёй, вось штосьці такое згубіла гэтую сваю аўтэнтычнасць у маёй сям'і, прынамсі. Для мяне вось гэтае адраджэнне калядаў, адраджэнне традыцый, яно нібыта звязанае з тым, як знайсці сякеру пад лаўкай, так? То бок у цябе нешта было, а ты гэтым не карысталася і не ведала, што яно ёсць, а потым ой, і яно ёсць і да ўсяго прыдатнае. І я проста зараз з вялікім задавальненнем чытаю розныя кніжкі, распытваю, як хто робіць, стараюся паўтарыць нейкія абрады, нейкія стравы, бо гэта так, нібыта мяне, ну, абакралі, рэальна абакралі, і мне хочацца вярнуць тое непражытае, што я магла б адчуваць некалі, але ў мяне гэтага не было. І таму зараз я за сябе і за тую дзяўчынку, которая засталася без калядаў у дзяцінстве. Насамрэч, наконт усякіх кніжак і цікавых лекцый можна паглядзець лекцыі Алены Ляшкевіч, мы пакінем спасылку ў апісанні. Таксама пачытайце яе кніжку «Традыцыйны каляндар нарысы». Я ведаю, што яе можна нават здабыць у белкнізе. Калі вы хочаце электронную версію, не ведаю, можа быць, варта напісаць Алене і што-то там вымусіць, не буду казаць. Вось, але як яна апісвае гэтае свята? Як я зразумела, усе гэтыя абрады каляндарнага цыклу, яны звязаныя з тым, што праз змены ў прыродзе адбываюцца ж і змены ў грамадстве. То бок, ну, зразумела, вы пераходзіце на
іншы лад жыцця на пэўны час. Так, конечно, зіма і лета розныя вельмі. Вядома, вам гэта трэба адсвяткаваць, і што самае цікавае, у гэтыя часы пералому, як, напрыклад, зімовае сонцастаянне, якое прыпадае плюс-мінус на каталіцкія каляды, акурат вось гэтая, ведаеце, мяжа паміж іншым светам і нашым светам, яна становіцца тоненькая, і з таго свету да нас могуць прыйсці, ну, нашыя продкі, вядома, якія адказваюць за наш добрабыт, але могуць яшчэ і ўсякія чэрці прыпаўсці, і ўсякая астатняя нечысць. Дык вось гэтыя нашы цудоўныя калядныя абыходы, калі вось гэтая каза, мядзведзь, значыць, калядоўшчыкі, там дзед, баба, насамрэч хто во што гаразд. Цыганы, жыт, так. Это ўсё ў калядных гэтых. Усё, што сімвалізуе іншы свет. Валачобніках. Так. Усё, што... Валачонае гэта хутчэй на... Вялікдзень. Валачобнікі таксама на калядах. Яны таксама, каб каза не памерла, калбасу просяць, каб пажывіць. Так, мне падаецца, просто гэта трохі па-іншаму называецца, там, шадроўнікі ці штосьці такое. Ну, карацей, не будзем тут давацца ўсе шадроўнікі это пазней, але таксама так, да. Ну, добра, не будзем тут ужо ўдавацца ўсякія нашы этнаграфічныя штукі. Трэба было Алену Ляшкевіч запрашаць. Яна бы тут усё расклала па палічках. Мы сядзелі і маўчалі. Так, вось, таму мы лепей нагаворым усякай лухты, як мы гэта любім. Вось, карацей, уся гэтая гук-кампанія з чарцямі, казламі, з усімі гэтымі, яны хадзілі, спявалі песні, танцавалі танцы, пасля каза падала, быццам бы яна памерла, і каб яе ўваскрасіць, трэба было ёй адсыпаць каўбасы, цукерак, хто во што гаразд. І, уласна кажучы, такія абыходы, напрыклад, у Гродні яны мелі месца за польскім часам, што называецца, то бок у межваенны перыяд. Дзеці, хто не ведае, з 1921 года па 1939 заходняя Беларусь уваходзіла ў склад Жэчы Паспалітай другій, а другій Жэчы Паспалітай, то бок у склад Польшчы нашай улюбёнай, і там было даволі весела. Канешне, былі праблемы якія ўсякія, але было весела. Ну, вось, слухай, я са сваёй сяброўкай, которая каталічка, недавно гаварыла пра каляды, і ну, вось пра гэтых вось калядоўшчыкаў, которые хадзілі там з казой, і она сказала: ты што? Нема такога ў Польшчы, бо каталікі, у іх жа ж каляды, это ж Божа нарадзэнне, якія чэрці, якія мядзведзі, у каталікоў такога няма, і просто вось абсалютна са мной не згадзілася. Насамрэч ёсць, насамрэч фіксуецца ва ўсякіх гэтых вашых фальклорных экспедыцыях, такое зафіксавата. Алена Ляшкевіч расказваў, што пад Люблінам такое робіцца, дзе толькі такога няма. Вось, але насамрэч я ёй таксама задавала гэтае пытанне, як царква ставілася, від царква і касцёл, як яны ставіліся да гэтага, не вельмі прыхільныя. Яны ўсё-такі да гэтага ставіліся як да такіх нейкіх паганскіх абрадаў, але ёсць рэчы, якія ты, ну, ніякім папом і ксёнзом просто не вытравіш. І што цікава, поп і ксёнз таксама, у іх маглі пераапрануцца і іх высмейваць усе гэтыя калядоўшчыкі. Дык вось, гэтыя самыя абрады, яны сабе спакойна існавалі ў Гродні і Гродзенскай вобласці. Пра гэта ўспамінаюць гродзенскія старажылы. Ёсць у нас там у апісанні спасылка на артыкул Гродна Лайф, таму ўключайце вашы VPN і чытайце уважлівы артыкул. Там шмат цікавых фактаў. Акрамя гэтага, для зусім гарадскіх дзяцей, якія не мелі ніякага дачынення да калядавання. Дарэчы, гэта была не дзіцячая справа, гэта мы зараз звыклі. Ну, конечно, это моладзь хадзіла. Ну, усе хадзілі, так. Мужики, бабы нормальныя такія, ну, у такім веку сярэднім, я б нават сказала. Это зараз мы звыклі, што калі хтосьці ходзіць і просіць цукеркі, то гэта дзеці. Там уласныя цукеркі, там нормальна самагоначка, каўбаска. Так, сала, кавалак. Менавіта. Дык вось для дзяцей, напрыклад, былі дзіцячыя садочкі ў Гродні за польскім часам, хто б мог падумаць. І вось у гэтай дзіцячай садочкі, напрыклад, прыходзіў Святы Мікалай, які ім прыносіў усякія падарункі, і нават рабілі, ну, нешта кшталту ранішніка у новым замку для дзяцей, і там таксама прысутнічаў Святы Мікалай, дзеці пераапранутыя анёльчыкамі ці чорцікамі ці кім там. І было вельмі весела. А ў Савецкім Саюзе ў той час, спадарыня Ірына, як вы думаеце, увогуле якое-кольвек зімовае свята? Зразумела, што каляды не святкавалі ў Савецкім Саюзе, тэістычная краіна, но вось штосьці такое з ялінкай і салатам аліўі, калі з'явілася? Ой, это пытанне на засыпку, так? І мне... помощь зала какую-нибудь, можно попросить, звонок другу, что-нибудь. Ну, мне здаецца, што гэта ўжо бліжэй да 30-х гадоў. Так. Бо спачатку, пасля рэвалюцыі, там нельга было нічога ўвогуле, апроч Великого Октября святкаваць. Ну, пасля можна было трохі нэпу. Насамрэч, ёсць нават такі мем, што Дзед Мароз з'явіўся ў 37-м годзе. Як бы гэта не было забаўна, як бы гэта не гучала, прыкол у чым? Недзе годзе да 35-го, да таварыша Сталіна дайшло, што ўжо вырасла цэлае пакаленне дзяцей, якое не святкавала ніякія каляды. І, ў прынцыпе, у іх няма
няма ніякіх агульных успамінаў кшталту яны усе разам усёй гурбой усім дзіцячым садочкам не хадзілі ні на якія ялінкі, не рабілі ніякіх святаў, не атрымоўвалі ніякія падарункі, а гэта неправільна. І ў 35-м годзе з'яўляецца такі партыйны загад усім камсамольцам правесці на месцах нармальныя савецкія ёлкі з Дзедам Марозам і всімі справамі. Дакладней, нават у 35-м годзе яшчэ не было Дзеда Мароза, яго як персанажа перавыдумлялі яшчэ некаторы час, і вось гэты Дзед Мароз з'явіўся ў 37-м годзе прыблізна. Тады ж з'явілася Снегурачка як такая пасярэдніца. Чаму прыдумалі Снегурачку, дарэчы, таму што праводзілі фокус-групу з дзецьмі. Ад пачатку яны палохаліся. Ну, як бы, яшчэ гэтага Дзеда Марозу любілі пад які-небудзь бравурны марш выпускаць, ён выходзіць такі суворы чувак з барадой. Дзеці пачыналі проста плакаць, пісацца і рабіць усе астатнія непрыстойныя рэчы. Таму трэба было прыдумаць Снегурачку. Снегурачка у нас зараз звычайна гэта нейкая маладая жанчына. А тады яе прыдумалі рабіць менавіта дзевачкай, дзіцём, падлеткам. Напрыклад, каб яна была такім пасярэднікам, каб яна трохі дзяцей падрыхтавала, што зараз прыйдзе Дзед Мароз і будуць падарункі. Што яшчэ з прыколаў? Калі Дзед Мароз раздаваў гэтыя падарункі, то ў гэтых мяшках з цукеркамі можна было знайсці нататку: «Спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство». І ўвогуле ўсё гэтае свята яно мусіла засацыявацца ў дзяцей, значыць, з такім вожжом, які праз Дзеда Мароза свайго пасярэдніка, значыць, клапоціцца пра дзяцей і прадае цукеркі. Дашачка, вот я, конечно, у 30-е гады не памятаю, што было. Мяне яшчэ нават і не задумалі, напэўна, але у тыя 70-е, калі я была дзяўчынкай, школьніцай, которая хадзіла на Новы год на вось пад ёлачку і рабілі карнавальныя касцюмы, то ў мяне класе, можа, у 5-м ці ў 6-м, не памятаю дакладна, быў касцюм рэвалюцыі. Зараз у мяне пытаюсь такія вельмі разумныя людзі, якой рэвалюцыі, то бок канкрэтна вы нагадаеце. Вось, але мне здаецца, што мелі на ўвазе менавіта кастрычніцкую, і ў мяне была такая, як пачка, вот як у балерінкі, такая чырвоная такая спаднічка, вот такі карсечек і вянок з чырвоных гваздзякоў, бо як жа без гваздзякоў. І, Даша, я знаю, што рабіла, калі абараняла свой касцюм. Трэба ж было, каб прыз атрымаць, абараніць. Я спявала такую песню: «І Ленін такой маладой і юны, октябрь впереди». Да. Вот такія у нас у мяне былі святы. Вось так. Я могу сказать, что вы и зараз у некаторой ступені ў касцюме рэвалюцыі, а я ў касцюме Снежынкі. Мне надо яшчэ эту партупею і вот там, Маузер. Кому еще? Тым часам я ў касцюме Снежынкі. Нормальной, так, беларускай нормальной Снежынкі. Яшчэ можна было быць снежнай каралевай или метеліцай, завірухай. Вось. Да. Ведаеце, гэта ва ўсіх дзяўчынак ёсць у жыцці перыяды, калі яны Снежынкі, і ва ўсіх хлопчыкаў ёсць перыяды, калі яны клоуны. Дык вось, савецкая ўлада, а чаму яна толькі ў 37-м годзе вынайшла Новы год? Таму што пасля рэвалюцыі яна ёлкі-то забараніла. У прынцыпе, трымаць ёлку ў хаце на гэтыя зімовыя святы, гэта лічылася, значыць, святкаваць каляды, значыць, гэта ўсе перажыткі мінуўшчыны. І ўвогуле былі усякія гіт-плакаты кшталту: «Выхоўвайце дзяцей з дапамогай педагога, а не Бога, не збівайце дзяцей з толку, не рабіце ёлку». Вось такія. Да, вот это я такая была. И мяне не збівалі з толку, я была рэвалюцыя. Ну, больше спяваць не буду. Потым, за кулісамі у нашым вот этом, это уже не OnlyFans будзе, нешта іншае, так? Вось, я паспяваю для тых, хто заданаціць. Акрамя вось гэтага сцэнарыя святкавання Новага года для дзяцей у дзіцячых садах, якія прыдумалі, уласна, савецкія лідары, якія існуюць насамрэч дагэтуль, яны яшчэ прыдумалі іншыя нефармальныя сімвалы, як то глядзець, іронію судьбы на Новы год ці штосьці такое. Не, дарэчы, іронію судьбы зараз усе думаюць, што яе кожны Новы год паказвалі. Насамрэч, яе ў нулявыя пачалі паказваць па Первому каналу, а тады яе паказалі, як прэм'ера была, і далей не паказвалі. Гэта таксама пэўны феномен ложных успамінаў мае месца. Важны сімвал Новага года – гэта салат аліўе, які быццам бы прыдумаў повар аліўе, але ад таго, што ён там прыдумаў у 19 стагоддзі, мала што засталося. Ну, паслухай, у нас гэты салат называлі гарошак, і ніякага там аліўе ніхто ў нас не казаў. А вот гэты гарошак – это, ну, просто самае смачнае, што было ў жыцці савецкага райцэнтра і тым больш вёскі. Па-першае, спадарства, напішыце ў каментарах, як называлі ў вас у сям'і гэты салат: гарошак ці нармальны наш аліўе.
алюе чалавечы. Але тут ёсць такі парадокс. У Савецкім Саюзе, паколькі была планавая эканоміка, яна рэгулявалася не рынкам, а чым Бог пашлі, там некаторыя рэчы... Бог пасылаў, далёка і надоўга. Там некаторыя абсалютна банальныя рэчы станавіліся дэфіцытамі, напрыклад, кансерваваны гарошак. Вот няма, вот нуль прычын, каб кансерваваны гарошак быў дэфіцытам. А майонез? Эти баночки 200-граммовые, это ж ты что? Не дай бог ты возьмешь, те ж по руках надаюць і... А каўбаса? Ну, не чапай это на Новы год, это ж святое. За то, чаго было ў збытку, дык гэта бульбы. І вось гэты салат алюе, які ў прынцыпе грунтуецца на бульбе, яго чаго рабілі тазамі, таму што можна было наварыць бульбы мяшок і есці яго цэлы Новы год, так трошкі маянезіку, трошкі гарошку. Вось тут ты маеш рацыю, што салат гарошак не гатуецца маленькімі порцыямі, то бок ён выключна на тазік. Вот бярэш тазік, бярэш там банку гарошка, банку маянеза і астатняе, чым Бог паслаў. Вось морквачку туды, там бульбачку, яечка і ўжо... Ой, ажно чуть не захлінулася, гэтак смачна. Я да гэтага часу, я пры ўсім тым, што я асуджаю ўсю эту савецкую мінуўшчыну, я кожны Новы год гатую гарошак. І нават летась я адзначала Новы год адна, у мяне было вось так вельмі прынцыпова. Я шмат якія сімвалы змяніла, которые вось такія постсавецкія, але ад гарошка адмовіцца не змагла. Я купіла сабе банку маянеза, вялікую, на 8 марта палавіну выкінула, бо апроч Новага года няма нагоды яго есці, але я зрабіла сабе гарошак і лыжкаю з гэтага тазіка сядзела адна і ела. І з чорным хлебам, напэўна, не? Без хлеба. Ну, насамрэч, гэта вось адзіная аказія, калі я магу зразумець есці бульбу з хлебам, вось гэта калі маецца на ўвазе салат гарошак, як вы кажаце, а сялёдка пад шубай, як смачна. Ну, так, смачна. О, яшчэ трэба ўзгадаць гэтыя шпроцікі, буцерброды са шпроцікамі і з лімончыкам. А па-багатаму, если то чырвоная ікра. Чырвоная ікра. Вось гэта значыць, трэба браць батон свежы, масла мазаць вот так вот і сверху чырвонай ікры. Яшчэ можна што-нибудь такое зелёненькае, там, гурочка такога празрыстага ломціка. І што цікавае, ну нават калі ноччу цеплей пастаіць, яно не горш. Яшчэ лепшае, яшчэ лепшае. Яно прапітваецца, як торт. Першага вот этого студзеня вторая полова тазіка заходзіць як з добрым ранкам. А вы кажаце куцця. Такая куцця. Я не ведаю, што такое куцця. Ну, это было таксама, як мы уже ў 90-е, калі з'явілася там некае нешта можна было купіць, як мы уже казалі, які от правільны гарошак, які неправільны. Уже трэба там і яблычка дадаць, і курыцу, а не калбасу, альбо там ветчыну, альбо там яшчэ нешта. Ну, вот ужо пачаліся вот этой вот па-багатаму. Але не, самы правільны гарошак это з варанай калбасою, з бульбаю, вот і вот так. Вараная колбаса, вы маеце на увазі докторская? Докторская, конечно. Ну, не пальцем пханая колбаса, мало ці што. Не, докторская. Ну, гэта класічны рэцэпт, таму што ў маёй сям'і, напрыклад, у гэты прыўкрасны салат дадавалі мяса варанае, і яшчэ дадавалі лук несмажаны, просто цыбулю. Ну, цыбуля, я не вельмі. Вось, ну, гэта не класічны рэцэпт, гэта ўжо, моей сям'і, гэта ўжо больш мясны салат нейкі. Ну, так. А як гатавалі вы прекрасны салат? Што вы туды дадавалі? Ой, раскажыце. Пішыце назвы і пішыце рэцэпты, таму што гэта ўсё важна. А самы лепшы рэцэпт потым што-небудзь ад нас атрымае. Віншаванне святочнае. А у вас няма адчування, спадарня Ірына, што ў сучаснай Беларусі Новы год і ўсе гэтыя зімовыя святы, яны ў прынцыпе сталі галоўнымі святамі ў годзе. Ніякі не дзень незалежнасці, ні што-небудзь яшчэ. Безумоўна, прычым яны з года ў год адзінакавыя, і магчыма, у гэтым нават ёсць іх сэнс. Каб вось раз на год тазік алюе прыгатаваць, там эту банку ікры хаваць, уже ж майонез не трэба хаваць, а банку ікры яшчэ можна. Вот. І такія нейкія дзіцячыя рэчы, которые нас аб'ядноўваюць усіх як нацыю. Ну, на всякі выпадак у нас ёсць другі Новы год, раптам, калі што. Дзіцячыя усякія рэчы, гэта калі ваша мама працуе на нейкай дзяржаўнай бюджэтнай працы, і ёй ад прафсаюза далі гэты кулёк цукерак, і ты пасля абіраеш смачныя, трошкі менш смачныя, зусім не смачныя. Так, і спачатку яшчэ, конечно, смачныя, да, а потым да якога-небудзь першага красавіка валяюцца у цябе карамелькі па ўсёй хаце. Так, это добрыя ўспаміны, добрыя, вось. Асабліва класна было, калі дзеці яшчэ малыя. Так.
але іх уже двое, і на рабоце далі 2 падарунка, а дзецям нельга. Вот это, от дзеля гэтага варта нараджаць дзяцей і хадзіць на работу. Вот. Так, галоўнае паспець, бо зараз уже мне тыя цукеркі нікуды не палезуць, а тады яшчэ хацелася цукерак, і як бы дзяцей шкада было, вот, мечта, просто супер. Адзіная прычына працаваць і быць маці, у прынцыпе, у цукерках на Новы год ад прафсаюза. Што цікава, спадарня Ірына, савецкія лідары, калі задумвалі свята Новага года, яны ў нейкі момант зрабілі такім чынам, што ад кожнай працы мусілі быць ранішнікі для дзяцей, то бок ад якога-небудзь там ад школы, ад завода, ад парахода, ад усіх мусіла быць ялінка, Дзед Мароз, Снегурачка. І я нават памятаю адгалоскі гэтага, калі я была малая, мы з маёй бабуляй хадзілі чамусь у рэстаране, у нас быў ранішнік, таму што, моя бабуля працавала ў гэтым белкааперацыя, райпо па-нашаму. Вось, значыць, мы прыйшлі, і там усе дзеці прадаўцоў і прадаўшчыц прысутнічаюць у рэстаране райпоўскім, і там выходзіць наш Дзед Мароз Юрый Евгеньевич з РДК, дай Бог яму здароўя. Вось, нейкая незразумелая Снегурачка, мне незнаёмая, на папярэднім просто да мяне таксама праходзіў Дзед Мароз да хат. Ад яго пахла перагарамі, я расплакалася. Вось, Снегурачка была нейкая другая, і я так зразумела, што Дзед Мароз ён адзін, а Снегурачак у яго шмат усякіх унучак. Вось, у мяне была такая логіка, што просто шмат унукавы дзед. І, уласна, быў ранішнік, я яго так аскепкам свядомасці памятаю, но я была зусім малая, мне было гады 3-4, напэўна. Пасля, мне падаецца, ўжо такіх авантур не было, калі у бацькоў ад працы ранішнік. Я памятаю, да маіх дзяцей ад нашай працы з мужам прыязджаў да хаты Дзед Мароз са Снегурачкай, вось, і дзеці расказвалі нейкія там вершыкі. Я добра памятаю, як я на малодшую адзяваю шапку з зайчымі вушамі, яна сцягвае, я адзяваю, а яна сцягвае. Такая упёртая была девочка. А старейшая была, як всё как положено, с крылами мотылёчка, стояла и рассказывала под ёлкой некие вершики. Вот. На скидзельскім рынку набытыя крылышки мотылёчка. Не, сама зрабіла со своей выпускной сукенки. Со своей выпускной сукенки школьной я пошила дочурцы на Новый год такі строй. Спадарня Ірына, это ж ад сэрца адарвалі. А я нават стесняюся запытацца, з чаго вы зрабілі заячыя вушы? Вушы, шапку з вушамі я пашыла з белага трикотажа таксама. Все там, я могу табе пашыць, калі трэба. Я яшчэ памятаю выкройку. З весельнай сукенкі, напэўна, не? Не, весельная сукенка пошла ў камісіёнку. Мы же были студенты, кушать же хотелось очень сильно. Мне моя бабуля рассказывала, что она у свой час у сваім райпо таксама была Снегурачкой. І яна мусіла з Дзедам Марозам хадзіць па хатах. А што прыкол, у кожнай хаце ж наліваюць, і наліваюць не сітро, і нават не ліманад-калакольчык. І вось у пэўны момант Дзедушка Мароз наклюкаўся да такой ступені, што ён увайшоў у нейкую чарговую хату, яму пачалі чытаць вершык, а ён узяў, упаў ды заснуў, як азімы. Падышло дзіцё, панюхала Дзеда Мароза і запыталася: «Снегурачка, а чаму Дзед Мароз п'яны?» Давялося Снегурачцы, то бок маёй бабулі, неяк выкручвацца з гэтай сітуацыі. Цудоўная гісторыя. Просто захацелася напісаць аповесць пра шчаслівае савецкае дзяцінства, у которым нават Дзед Мароз п'яны на Новы год. Я б сказала, 12 месяцаў рэмейк. Мало хто ведае, але я свае 10-11 клас правяла мала не цалкам у Бераставіцкім раённым доме культуры. Ты была Снегуркай? Амаль. Дзе заўгодна, абы у школу не хадзіць, Снегуркай я не была. Хаця у мяне была такая думка, но я тусавалася сярод культурных і бескультурных працоўнікаў і вельмі цешылася гісторыям, якія яны расказвалі. Дык вось, каб вы разумелі, снежань гэта вельмі цяжкі месяц у працы, так, у працы любого дома культуры, таму што у іх у бюджэце ўжо не засталося грошай нават на канцелярскія скрэпкі, а працы вось так, таму што ранішнікі, казкі, спектаклі, зноў ранішнікі, і вось гэта ўсё адно за адным па некалькі гэтых выступаў на дзень. Так. Менавіта. І мне расказвалі гісторыю пра Дзеда Мароза, які вось так адпрацаваў ужо пэўны час, зноў жа ён хадзіў па хатам, у кожнай хаце налівалі. Карацей, вельмі цяжкія умовы здароўя. Мне падаецца, там для здароўя трэба проста малако за шкоднасць раздаваць Дзедам Марозам з Бераставіцкага РДК. Рандавыя 100 грам. На пахмелку.
Не тое слово, з улікам таго, што ўвесь тут гэты Дзед Мароз скідваў шубу і пераўтвараўся ў фронтавіка, які ездзіў за гідбрыгады па вёсках, Дакладна, тады да. то ўсё, ў прынцыпе, становіцца лагічным. Дык вось, якую гісторыю мне расказалі, што ідзе нейкі спектакль, дзе па сюжэце Дзед Мароз кладзецца пад ялінку і засынае. І засынае ён там, маўляў, да наступнага Новага года. Штосьці такое. І, значыць, Дзед Мароз, які вельмі стаміўся ад папярэдніх сваіх прыгод, сапраўды лёг пад ялінку ды заснуў. Прачнуўся ён ад таго, што яго Снегурка лупіць сваім сапагом, фанаграма ідзе недзе далей, а Дзед Мароз храпіць натуральна на ўсю залю, і дзеці ўжо дастаюць тэлефоны, каб засняць гэтае дзіва. Чаровавешчательны Дзед Мароз. І тут выскакивает Станіслаўскі і крычыць: веру, веру, веру. Не, у мяне не было такіх Дзедаў Марозаў, у мяне нейкія былі больш прыстойныя, нават успомніць няма чаго, не ведаю, як з гэтым жыць. Але вось што ў мяне засталося ад несавецкага Новага года, так гэта стары Новы год, шчадрэц і ўсякія там вось гэтыя варожбы. Вот это мы любілі. Раскажыце, як вы варажылі на Ну сужанага? трэба ж было хадзіць там платы абдымаць, напрыклад. Вот так вот падходзіш да плота і так раз, і потым лічыш, колькі ж такесен, там калі цотная ці не цотная. Толькі дзяцей у вас будзе, ці што? Это значыцца, калі у пары, калі цотная лічба, то значыцца будзеш у пары, а калі нет, ну то чакай наступнага года. Так, Вот. добра. Значыць, схадзіць нейкім будзеш, нейкі хлопец з'явіцца. А ёсць яшчэ такая варожба, што трэба напісаць усім сваім сяброўкам адначасова ў якім-небудзь кантакціку ці ў якім-небудзь тэлеграме кшталту: скажы любое рандомнае мужчынскае імя, і першае, што табе адкажуць, гэта будзе імя твайго сужанага. Можа, як цікава. Яшчэ ж можна было там усякія расчосткі пад ложак класці, там нейкія ставіць. А яшчэ можна было з'есці што-небудзь салёнае і легчы спаць і сказаць: сужаны, прыйдзі да мяне, прынясі вады напіцца. Вот такое яшчэ было. То бок некія такія адгалоскі вот гэтага паганства, нечага такога народнага, яно было, але, конечно, гэта рабілася, я не ведаю, адкуль мы это ведалі. Вот без паняцця, адкуль у дзіцячых галовах гэта было, бо ні мама, там, ні бабуля гэтага не расказвалі, але ж вот недзе мы это вычэплівалі, вот недзе ж мы это, не ведаю, на генетычным узроўні ў памяці. Калектыўна падсвядомая, не? Так. Ведаеце, зараз таксама ёсць усякія калектывы энтузіастаў, энтузіастак, якія адражаюць старыя традыцыі, робяць усе гэтыя традыцыйныя святкаванні, варожбы суадносна і ходзяць калядаваць. Ну, дарэчы, у іх таксама украпляюцца элементы сучаснасці. Мне, напрыклад, моя сяброўка расказвала, што на Новы год з 20 на 21 у іх чорт быў апрануты ва ўсё зялёнае, у каску і быў з дубінкай чамусьці. Вось такі у іх быў цікавы чорт. А якога колеру каска была? Вось чаго не ведаю, я просто як інжынер ведаю, што ад колеру каскі залежыць пасада. Не, пасада. Яго амапаўская была, не ведаю. Ну, на будоўлі просто, калі аранжавая каска, то гэта працаўнік звычайны, калі жоўтая, то гэта мастер, а калі белая, то там уже прараб альбо начальнік. А калі інжынер-будаўнік прыйшоў на аб'ект паглядзець? Ну, жоўтая. Жоўтая будзе? Да, сярэдняга звяна спецыяліста, вось жоўтая каски. Таму удакладні, якога рангу быў там Дзед Мароз, скажыце, Ціра, очень цікавіцца. Да які Дзед Мароз? Я ж кажу, чорт. Спадарыня Ірына, вам що чорт, що Дзед Мароз? Вось, таксама. Лена Ляшкевіч расказвала, што некаторыя знаёмыя віншавалі сваіх іншых знаёмых на Новы год такім чынам. Каб не ведала ваша хата ні лекара, ні адваката. Я такую песню даже знаю. Мы вам жадаем, каб да вашых хат сцежкі не ведаў лекар-адвакат, і каб было вам на ўсім вяку лёгка на сэрцы, цяжка ў кашальку. А? Как я? Нядрэнна, А так вот, стараюся. Мы тут уставим аплодисменты на монтаже. Ці не уставим. Аплодисменты самі да нас прыйшлі. У прынцыпе, яшчэ і ўсякія персанажы, калі перапіс насельніцтва было, памятаеце, вось тады з'явіўся персанаж перапісчыка, які хадзіў і лічыў, колькі у вас кустоў у двары, колькі у вас яек у курак, колькі у вас пер'я у кота, вот это вот усё. Так, менавіта. Ну і суадносна яму трэба было даць водкі, кілбасы, чагосьці, каб адчапіўся менавіта. Ці, напрыклад, таксама персанаж міліцыянера, пажарніка,
охранніка, інспектора, які ходзіць і правярае сігналізацыю. Вось таксама такія навачэсныя персанажы з'яўляюцца. Я лічу, гэта добра, гэта традыцыя адаптоўваецца, значыць. Памятаеш, у грудні, калі падатковая інспекцыя была яшчэ вось на вуліцы, которая ідзе ад плошчы Савецкай до універмага, як Так. она называется? Савецкая. Ну, там была падатковая. І гэта не з калядамі звязана, але мы там ішлі аднойчы са знаёмым чалавекам вечарам, і там леталі кажаны. І ён кажа, ты ведаеш, што гэта падатковыя інспектары на ноч перакідваюцца ў кажаноў і п'юць кроў у тых, хто не заплаціў падаткі. Вось такая градзенская легенда ў мяне ёсць вельмі навачэсная, сучасная, з тых часоў, калі яшчэ падатковая была на Савецкай. Ну, слухайце, гэта заўсёды файна, калі гарадскія легенды, калі гарадскія традыцыі, яны так адаптоўваюцца пад сучаснасць. Таму што гэта нам дапамагае пераасэнсаваць усё, што з намі адбываецца, увогуле перажыць гэтыя змрочныя дні снежаньскія. Вельмі класна, што вось гэтага агню шмат вось на каляды, цяпла такога, вось гэтых зборыч, калі можна пабыць побач з блізкімі і падурэць проста, а не толькі думаць пра то, як усё кепска, холадна, голодна і зусім. Вось пабыць побач з блізкімі у нас апошнія гады са спадарняй Ірынай ёсць пэўныя праблемкі, таму што мы апынуліся тут у эміграцыі і мы не можам дастаць адкуль там з гарышча нашы старыя гэтыя цацкі шкляныя, вот развесіць на нашай ёлачцы. Дарэчы, у вас якая была натуральная ёлачка ці Ну, у мяне штучная? стаялі галінкі ў вазачцы, так, сапраўдныя, так. Я жыла мінулую зіму я правяла ў лесе, таму з ялінкамі у мяне не было праблемы. Ось. Але ведаеш, я сабе рабіла Новы год па ўсіх краінах, которые змагла знайсці традыцыі. То бок у мяне было безалкагольнае шампанскае. Так. Я так лажанулась безалкагольным шампанскім, соромна каму расказаць. Я купила 2 бутэлькі, белая і чырвоная. А пасля зразумела, што яны безалкагольныя. Не, я купила безалкагольное, потому что я больше не пью. Все уже, понимаешь, мой не дозволяе организм в сенсе. Вот. Так я купила белое, это шампанское поставила на стол, чырвоное, вот, ну, подумайте, женщина с высшим техническим образованием. Что ты думаешь, этим сделала? Поклала в морозилку. Пень дурный, ну скажи, это же алкоголь, ну привычка алкогольная, да, а з'ява уже безалкогольная. Ну, конечно, оно у меня с боем куранта, оно мне лопнуло в холодильнику, да, потому что вода расширяется при замерзании. Но не про это казка. И вот я, значит, сидела, и у меня был тазик горошка, и там нечто икра червоная, безумовно, по-богатому все было. И у 12 годин я по іспанській традиції треба з'їсти 12 виноградин. Тобто у мене стояв фужер, у ньому 12 виноградин, і треба ось коли годинник, там нечто, апошня минута, треба їх успеть з'їсти. Ось так іспанці святкують, і я з ними так святкувала. Так що треба, виявляється, 5 секунд на виноградину? Ну, старатися треба, тренуватися можна. Ну, так подавиться можно. Не, Аккуратно треба все быть. нормально, не подавилась. Я еще хотела, как итальянцы, что-нибудь выкинуть из окна, но посоромилась. А американцы, ведают, целуются. Мне не было с кем, я была одна. А треба було спадарні Ірини вавёрку якусь поймать, у вас же там лес, кота, я не ведаю. Наступным разом я пойду ловить вавёрок. Белочка зла. А ты як святкуеш? Ой, у мяне спадарня Ірына, я просто як мытарка хаджу ад хаты да хаты. Не, як Сымон музыка, які ходзіць ад ганка да ганка. Вось, і хто прытулісь. Таму што у мяне усе сябры-сяброўкі, там уже кожнай пары па пары, там усе жывуць са сваімі мужчынамі, партнёрамі-партнёркамі, дзецьмі. І у іх такі нармальны сямейны Новы год. А я тая самая цёця, якой ужо 38 год, яна ўсё яшчэ не это самае, і яна ходзіць, думае, да каго прытуліцца. Вось я хаджу і прытуляюся. Я, конечно, могла б тебе паклікаць да сябе святкаваць Новы год, але я нават до 12 не заўсёды дасіджваю, таму што звычайна я кладуся спаць у 8. Гэта было лепшае завяршэнне гэтага выпуска. Спадарства, напэўна, вось зараз самы час паставіць лайки, што там яшчэ, каментары напісаць і падпісацца на наш канал, таму што у нас просто вот падаў прашлагодні снег і павукі разам з ім, так. І ўсё упала і прапала. Да, ўсё упала і прапала, і таму мы з Дашай сыходзім у нябыт. До наступнага, конечно, выхада. Так, до наступнага года, шаноўнае спадарства, пачуемся і пабачымся. І пабачымся, і пачуемся, і будьце здаровенькія і прыгожанькія. Давайте ратаваць павукоў.